Паводле Дар'і Слаўковіча, але невядомого салдата. Хто гуляў у класы на тратуары, а хто проста стаяў і назіраў. Надка і наскакалася ўжо, і збоку настаялася, а дадому ўсё ісці не хочацца. Ната, зірні, піянеры аднекуль ідуць, кажа хтосьці. Усе пакідалі гуляць у класы і глядзелі на піянераў, якія шлі калонай па вуліцы. На магілу невядомага салдата хадзілі, з выглядам вызначыў генік. Другі дзень прыбіраюць, кветкі садзяць. І мой брат Артур за імі, кіўнуў Уладзік, і расказваў, калі была вайна, калі яна пачыналася, пад горадам бой быў. Фашысты пусцілі танкі, і гэты адзін салдат супраць двух танкаў пайшоў. Адзін падпаліў, другі падарваў і сам загінуў. А хто гэты салдат, ніхто не ведае. Вось і нам бы для салдата нешта, аж дух заняло у Наты. Нам нельга, мы яшчэ не піянеры. Ну і што? Будзем піянерамі, пачырванела Ната. А зрабіць штосьці для невядомага салдата, як ці браты могуць, маюць права, могуць, сумна згадзілася Ніна. Але што? Нічога, паціснула плячамі Валя, усё без нас скончылі, падумаць трэба. Думай, не думай, помнік стаіць, генік паправіў акуляры. І магілку прыбралі, Уладзік развёў рукамі. Кветкі пасадзілі, уздыхнула Валя, без нас. Ну дык што ж, а мы для магілкі можам бярозку пасадзіць, нават дзве паабапу. Вой, Натка, як добра! Валя чмокнула сваю сяброўку ў шчаку. А калі падрасцём, зробім спецыяльную групу і будзем усё шукаць пра салдата, які загінуў за наш горад, за нас. Хоць цэлае жыццё будзем шукаць, але ўсё чысценька пра яго даведаемся. І хто ён, і адкуль, і дзе вучыўся, якія ў яго былі сябры. Чаго чакаць? Заніспакоіўся, загарэўся генік. Хіба мы цяпер малыя, га? Ты малая, я малы. Зараз рабіць трэба, зараз. Малайчына Ната, добра прыдумала. Цяпер яны прымуцца. А на чым прывезці? Хто нам дапаможа? Асцярожна кажа хтосьці. Самим нам цяжкавата будзе. Можа? Давайте зробім так. Ната нахілілася да сваіх сяброў і зашаптала горадца. Згодны? Згодны. Так і быць камандзірам. Гэта будзе наша першая баявая аперацыя. Вечарам ля аднаго з уваходаў новага шматпавярховага дому сабралось многа жыхароў. Усе трымалі нейкія таямнічыя запіскі, усе гаманілі. На білецік, з позвай. У паштовую скрынку кінулі, а мы трымалі, ад каго невядома. Хто б не арганізаваў, а справа вартая. Усхваляваўся стары доктар. Таму я вас пытаю, чаму ж мне не далі білеціка? Усім далі, а мяне абышлі. Чаму я вас пытаю? Я ж фронтовы афіцер, калі хочаце, маёр. І мяне не запрасілі, і мае ж сыночкі таксама. Бабуля з 5-й кватэры выцерла краем хусцінкі вочы. А я ўсё роўна прыйду і з усімі працаваць буду.